Вечар. Сонейка схавалася, і толькі на заходзе над прыцішым гайком чырванеецца паласа небасхілу. І сціхаміранае поле, і супакоеныя хаты, і шапатун сад, і бяроза ля пуні — усё зрыхтавалася, каб спаць. І рэдка-рэдка варушыцца на грушцы той ці той галуза лісцік, хоча пабавіцца з невялічкім ветрыкам, але пакінуты ім і ён рупіцца памаліцца на ноч і змоўкнуць. Немаведама дзе дзяваўся той ветрык, бо млоснаю нямотаю падыхала летняе неба, цёмнае і душнае. Скончыўся святочны дзень. Заціхла і высялкоўская вуліца. Груд мужчын і баб, што сядзелі і гаманілі на бярвенні і шулах, звезеных летась увосень з панскага лесу, патроху рассыпаўся ва ўсе бакі. І ўсё было пад уладай і панаваннем жніўнае ночы, што распаўсюдзіла свае хмельныя цяжкія чары, залезла быццам няхоця ў астатнія куточкі. Заснула зямля. А Міколе Канцавому не спалася. Ён выйшаў з хаты, палашчыў жука, прайшоў скрозь сад і засягаў у млеючае ад нямога любоўнага юру поле, па мяжы, сярод ужо высокіх і пахнючых канапель. Далёка за лесам, на небе, пыхалі і тухлі зараніцы. Позні вечар. Прыціхла ў цямноце жыта і пыльны шлях. Позні вечар. На выгане за сялібаю з канца хаты, аднак, яшчэ даносіцца гоман. Порскаюць, тупочуць нагамі нявідныя коні. Начлежнікі выязджаюць. Скрыпнулі вароты, ляснуў завал, а там гаўкнуў сабака. Ля калодзежа скрыгнула вага. І адтуль і патроху адзін за адным начлежнікі з'ехаліся і пацягнуліся ў цемні па дарозе ў поле. Гэй, гэй! Фі-фі, сіўк! Кось, кось! Ад заднія мальцы, раскапусціўшись на конях, у знізах таўкаюць іх пад бокі нагамі. А тыя, ані, патроху дыбаюць, паціху перастаўляюць ногі. І мальцам спачатку не маўчыцца. Таўкач свішча, блыжка на грыбы кадрылі грае, Касючок з другога аддзялення, вучань, што па дрэвах як кот лазіць, той пяе песню. Мая хвустка на пагодзе дуецца, а мой мілы на вайне ваюецца. Але чары гэтай душнай ночы сцішылі іх. Маўчаць. Даволі доўга было ціха, а ціха ўсюды. Пачуўся, здаецца, гоман. Не, гэта крыкнула птушка. Не, і не птушка крыкнула, далёка нехта гамоніць ці пяе па дарозе. Вучыцель пайшоў на гукі, а яны дужэлі і чуліся бліжэй. Спелае жыта абступіла энскую дарогу. Сярод жыта за ўзгоркам гаманілі два галасы. Мікола разабраў, што ідуць Іра і Сухавей, той гарэцкі нязграбны вучань. Пэўне, да яго. Як добра, як ён рад. Толькі з якімі то навінамі аб святой справе адраджэння бацькаўшчыны. Трэба паслухаць, аб чым яны гутараць. Мне больш падабаецца Якуб Колас, кажа смешнай паважнасцю Сухавей, бо мне ў яго вершах чуецца тое, што я чую цяпер, тут, пад беларускім небам, сярод беларускага жыта, той шчыра беларускі дух, які ёсць адзнака именно беларускай паэзіі, а не якой іншай. А мне Янка Купала, бо ў яго можна знайсці і гэты дух, і апрача таго лепшую, чым Сіўколаса, тэхніку верша, адказваюць яму любым голасам Іра. А мне абодва разам, радасна выступае да іх з боку дарогі з цямноты Мікола і вітаецца. І думае: толькі й гутаркі аб беларушчыне ўсюды, заўсёды. Яны трошку спужаліся ад неспадзевак, затое з асаблівай радасцю здароўкаюцца з ім. Да вас, Мікола Навумавіч, даруйце, што так спозніліся ў дарозе. Сваім мяккім і крыху дрыжачым густым нутраным голасам кажа Іра. Да вас і ў важнай справе. Што за важныя справы, нецярпліва думаецца вучыцелю, але цярпіць і не пытаецца, пакуль не прыйдуць да хаты. Справы вельмі важныя, але гаварыць аб іх не выпадае на полі. Дзялова заўважыў Сухавей. Ну, разумеецца, жартаўліва крычыць Іра. Не ў полі гаварыць аб справах, калі наўкол такая паэзія. О, ноч, дзіўная чароўная ноч! Разводзіць яна рукамі ў цямноце, пахнучы араматам спелага жыта. Але, паважаныя сябры, мае бедныя ножачкі прызнаюць усю гэту паэзію, калі мы хоць нейкую часіначку, хоць трошачку пасядзім сярод арамату душнай ночы і спелага жыта. О, пасядзім! А ведаеце, тут убок пад грушкай добрая лугавінка, кажа Мікола і вядзе за сабою хлапца і дзяўчыну. Усе садзяцца пад соннай грушкай і маўчаць, і слаба бачаць адзін аднаго. Іра пачынае дэкламаваць. У яе дзіўная добрая памяць. Добрай ночы, зара зараніца. Ужо імгла над зямлёю лажыцца, чорнай рызай усё пакрывае, пылам зор небасхіл абсявае. Цішыня агартае мне душу. Вецярок прыдарожную грушу ледзьве чутна варуша, калыша. Міла бомы смяюцца ў цішы, ціха срэбрам грукае крыніца. Добрай ночы, зара зараніца. Ад незвычайнай радаснай прыемнасці быццам саромяцца вучыцель і Сухавей. Хочуць нешта сказаць, каб не маўчаць, і не маюць нічога. Маўчаць яны, маўчыць дзяўчына, маўчыць ноч. А ўгадайце, чыё гэта? Пытаецца Іра, каб абудзіць тую цішу. Нябожчыка Максіма Багдановіча, в адзін голас адказваюць яны, і ўсім траім робіцца смутна. Маўчаць. Баліць, ах, баліць гэтая свежая рана. І ўзноў дэкламуе Іра. На смерць Максіма Багдановіча, верш Есакара. Быццам абвяшчае яна гэтай ночы, гэтаму жыту, грушцы і ўсяму роднаму полю. І дэкламуючы ўсё болей натхняецца і натхняе сваім дрыжачым, поўным пачуцця голасам усё жывое і нежывое наўкол сябе. Вясновая ліра, чароўная ліра, на раніцы грала аб сонцы. І струны спявалі аб зорачнай шыры, і струны спявалі бясконца, і вабілі згукі зямныя абшары, і песні ліліся ў хвалі, і рэха будзіла таёмныя мары, і плакалі людзі ад жалю.